Дякую, пане Богу. Так, Ігор. А, ти тут, я пішла. Все, пошли. Не Мила включила, Танюша включила. Вы в зале услышите, если что-нибудь? Раз, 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 два, три. Раз, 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 раз. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12. Раз. Нет. Твое жаданне споўнілася, сестра. Пра шмат гадоў мы завіталі ў дом, дзе прайшло наше дзяцінства. Колькі раз я сюды вярталася ў сне. Распальвала огонь, протирала пыль з рэчаў, знаходзіла свае старыя лялькі, размаўляла з імі, рассказывала, дзялілася з імі сваімі крыўдамі і радасцямі. Нарэшце твой сон спраўдзіўся, толькі няма часу, каб распаліць нам агонь. Але здавалася мне, калі я вярнуся ў гэты стары дом, я вярнуся ў сваё дзяцінства. Зноў стану той маленькай дзяўчынкай, дзе ты зноў будзеш мяне палохаць, дамавічком у падпечкі,
дерев'яним цмоком, слугами феі, які викрадали дітей. Ну, моя дороженькая сястрыца, не буду зараз табе хлусіць пра цмока, пра фей, але існаванне дамавічка – рэч бясспрэчная. Нам неабходна выехаць адсюль хутчэй, пакуль не сцямнела. Пайду набяру вады са студні для машыны. Дзіўны вечар. Чароўны дом. І гэта старая шафа, у якой некалі жылі паліто і футра. Мой маленькі драўляны ложак. Здаецца, тварда прылегчы на яго. І сон ахіне на мяне сваю чароўную коўдру. Усе апошнія гады мне сніўся гэты дом. Што прысніцца цяпер? Кажуць, дамавічкі патрэбны людзям, каб дапамагаць падтрымліваць парадак у хаце, падтрымліваць агонь у пячы ці ганяць мышэй. Спіць. Але ж гэта ўсё хлусня. На самой справе дамавічкі патрэбны людзям, каб спіхваць на іх усе свае грахі. Згубіць нейкую рэч, дамавічок пажартаваў. Хату спалить, опять домовичок виноваты. Эх, люди, люди. Скныр! А? Ну что, ёсть? Чекай, чекай. Слухай, ха-ха, здається, ёсь. Погляди, іди сюди. Дівчинка. Пригожая. Наивная. Того веку, что нам треба. Сама то. Ну нарешті нам пашанцавала. У мяне ўжо ўсе ногі гудзяць ад гэтых шуканняў. Слухай, але сапраўды прыгожая. А фея якраз любіць прыгожых дзяўчынак. Ну. І калі мы яе прывядзем да яе, яна адкрые ўсе трасны. А гэта нам і патрэбна. А яна не догадається? Ну, канешне, не. Яна ўвесь час будзе думаць, што знаходзіцца у прыгожым сне. А залаты сон фея адчыніць? Абавязкова, Скныр! Адчыніць! А там столькі золата, колькі захочаш! Шикарно. Скныр, глядзі. А гэта хто? Не хвалюйся. Это домовик. Ты цішэй! Ён можа прачнуцца і нам перашкодзіць. Давай, наварыжы чаго-небудзь. Толькі ведаеш. Наварыжы чаго-небудзь. Спи. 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 Ведаеш што? Што? Трэба зрабіць велізарныя крокі і вот такія вот сляды. Ну Каб так калі рабі. хто за намі паімчыцца, падумалі, што тут нейкі волат скраў ці што. 2, 3, 4, Што здарылася? 5, Не бойся, маленькая 6. прыгожая дзяўчынка. 7. Гэта сон. Прыгожы сон.
А цяпер пабеглі да феі. Ой, Вось табе і пачатак. ты кто? Як хто, не пазнаў? Не, Гэта ж я, дамавічок. домовичок? Так, мы ж з тобой сколькі разоў сустракаліся. Ты ж пастаянна на мяне свае псоты скідваеш. Прабач, домовичок, калі б я ведаў, што ты існуеш, я б ніколі на цябе не нагаворваў. Паслухай, вучыся ад сваёй сястры. Вось яна ніколі ні на кога не скідвае сваю віну. Дзе дзяўчынка? Што будзем рабіць? Няма. Сляды! Нехта выкраў маю сястру. Ты бачыш, якія велізарныя? Гэта атрымліваецца, пакуль я спаў, нейкі волат выкраў дзяўчынку. Што рабіць? Выпраўляцца ў пагоню. Якую пагоню? Ты бачыш сляды? Які ён сам быў, уяўляеш? Хто нас вырутае? У мяне ёсць бацькоўская стрэльба. Пачакай, пачакай, я тоже зараз нешта пагляджу. Павінна нешта быць. Нешта зараз. Павінна... Дудачка. Яна засталася мне ад дзядулі. Можа, яна чароўная? У пагоню. А як мы вырутаем дзяўчынку? А калі самі попадзём у бяду, хто нас вырутае? Твой драўляны рыцар, у которого меч зламаны? Калі б ён мог, абавязкова выратаў бы. Ён не такі трус, як ты. Не ведаю. Сябры мае, я з вами. Мы разом. Я все бачыў і чуў. Наперад, у пагоню. Скнир, да почакай ти, я так змарилася. Бачили, змора змарилася. Лепш ти змарила наших доганятих. Ой. Слухай, а яны зусім блізка. Ды наперадзе нейкі драўляны цурбан.
І адкуль ён толькі ўзяўся на нашы галовы? Что за цурбан, ты ведаешь? Гэта мой улюблены драўляны рыцар. Я заўсёды мяне. Влюбленный рыцарь. Слухай, Драўляны. улюбёны, не улюбёны, а я стамілася. Давай наваражы чаго-небудзь. Слухай, наворожи, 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 наворожи. Сама хоть что-нибудь можешь зрабіць ці не? Ведаеш, што скныр? Я далей не зраблю ні кроку. Я стварэнне делікатнае. Мяне трэба любіць, шанаваць. І ўвогуле, ведаеш што? Что? Шлях у трэці сон ведаю толькі я. Як знішчыць барадаўку? Не. О! Як знішчыць даганятых? Трымай. Чалавек заўжды блукае, бо шукае шчасця ён. Чалавек заўжды жадае, а жаданні здзейсніць сон. О, бачила? Якую я кветку стварыў, а? Прыгожая. Духмяная. Але ведаеш што? Ты яе лепш не нюхай. Понюхаеш і заснеш. Зноў. І я нават не дапамагу. Так што трэба хутчэй ісці, а яна неяк затрымае нашых даганятых. Пайшлі. Ой, не магу. Да пачакай ты, кветка, канешне, прыгожая. Але чаму каля яе вядро з вадой? Ведаеш што? Што? Зморачка ты моя даражэнькая. Каб ты не сунула свой нос у мае чары, а можа б і вядра гэтага б не было. Чаго стаіш? Пайшлі хутчэй. Пайшлі ды пайшлі. Ух ты, якая прыгожая мясціна. Вось тут мы і пачакаем драўлянага рыцара, пакуль ён дапаможа сялянам адрамантаваць плаціну. Ты не супраць, дамавічок? Я ніколі не супраць. Сядзець, адпачываць, а лепш ляжаць. Гэта ж моя любімая справа. Паглядзі, якая дзіўная кветка. А вось нехта пакінуў вядро, каб страннікі маглі натаміць смаку ў такую спёку. Ай, перастань брызгацца, я не зношу вады. А які ў гэтай кветкі дзіўны пах. Што з табой? Што здарылася? Табе добра? Да, мне добра. Мои маленькие сябры, яны стаміліся ў дарозе і прылеглі адпачнуць. Хай хвілінку паляжаць. А я за тое, што гэта прыгожая кветка сваімі пялёсткамі прыкрыла іх у гэты спякотны дзень, палію яе вадой.
Дзякуй табе, шляхетны падарожнік. Але твае сябры не спяць. Я іх зачаравала. Зачаравала? Але навошта? Па загаду злога чараўніка, які мяне стварыў. Я спрабавала і цябе зачараваць, але ў мяне гэта не атрымалася. Ну так, бо я драўляны, мілая кветачка. Расчаруй маіх сяброў. Здымі свае чары. Я магу спакусіць толькі да сну. Гэта я ўсім вінаваты. Затрымаўся памагчы сялянам. І вось, сябры мае папалі ў бяду. За тваю дабрыню мне так хочацца дапамагчы. Ведаеш, я не магу іх расчараваць. Але я ведаю, як гэта можаш зрабіць ты. Я? Так, у дамавічка ёсць чароўная дудачка. Зайграй на ёй, і твае сябры прачнуцца. Ага, ёсць, тільки так. Але я зусім не ўмею іграць. Да і дудка, мне здаецца, зусім звычайная. А ты прыкладзі яе да сваіх вуснаў, і яна ўсё сама зробіць. Ой, боліць. А у мяне гузак будзець. А у мяне сіняк. Што з вамі, сябры? Такое ўражанне, каб ніхто вас адлупцаваў, здаецца. Яшчэ калі я засынаў, заіграла нейкая дзіўная музыка. Всё сталося такім яркім, такім бляскучым. Заігралі такія дзіўныя музыканты, аж не захацелася прачынацца. Так, я таксама іх бачыў. І музыка такая цудоўная была. І так добра было. А потым заіграла вось гэта дудачка. Я зразу ўспомніў пра родны дом, пра маці з рушніком, пра радасны смех сястры. Так, я таксама іх чуў. І потым прыйшлі музыканты, узялі свае інструменты і білі мяне, па чым попала. Ага, нават па галаве. Сябры мои, сябры, але гэта дудачка выратавала вас. А цяпер наперад, у пагоню, нам некалі трэба спяшацца. Дзякуй табе, шляхетны рыцар, за тваю дабрыню. Шчаслівай дарогі! Бывай. Бедная, несчастная зморочка. Болят мои ноженьки и ломят мои рученьки. Никто меня не пошкодует. Ты лепш паглядзі, куды мы прыйшлі. И куды ж? Глядзі, які замак. А ведаеш, хто там жыве? Кто? Король боязливца. И ведаешь что? Что? Вот менавіта ён нам и дапаможа. Скныр, А? такі ты дзіўны. Як ён нам дапаможа, калі ён сам боязліўца? О, не скажи. Ты ведаешь, боязливцы гэта самые небяспечныя люди. Так что пошли ў замак. Скныр, Ну? які ты у мяне разумны! Ой, ты яшчэ не ведаеш, які. Почетно и завидна наша роль, да наша роль, да наша роль, да наша роль не может без
из охранников король. Когда идем, дрожит кругом земля. Всегда мы подле короля. Охрана, встает охрана. Если близко воробей, мы готовим пушку. Если муха муху бей, сядем на мушку. Сябры мои, паглядзіце, але гэта сапраўдны замак. Так, а давайте адпачнём у гэтым замку. Ты, дамавічок, гультай і дамасед. Мы не павінны страчаць часу. Ну, дамасед. І што з гэтага? А дзе мне было вандраваць? Ад печы да лавы? На дапамогу! На дапамогу! Чуеце? Ратуйце! Гіну! Сябры, наперад, трэба дапамагчы. Аліся! Будзеце ведаць цяпер, як бегчы на дапамогу неведама каму і неведама куды. Сядзіце цяпер тут. Яшчэ адзін крок, я страляю. Ай, А ну, адпусці маіх сяброў. не магу, Чаму? таму што стрэльба не зараджана. Ах, не заражана. Ну гэта мы зараз спраўдзім. Лічу до 5. 1. Ваша милость, тата ее стреляе. Не бойся, дачушка. Стрэльба не зараджана. 2. Ага, не зараджена. А чаму вы тады за мяне схаваліся? Гэта не я схаваўся. Гэта ты ў гераічным парыве за мяне прыкрыла сабою. 3. Ваша милость, мне здаецца, она ўсё ж таки стрэліць. Што тады, ваша милость? 4. Тады, дачушка, атрымаеш узнагароду. Пасмяротна. 5. Здаёмся. А ну, Здаёмся. адпускай маіх сяброў. Не магу. Што? Не магу. Зноў? Честно, королевская, не могу. Сомлел. Сомлели ноги, сомлели руки, не могу пошевелить. Да поможи мне, добрый хлопчик. Вот, теперь усе разом. Уставай, дочушка. Уставай, мы перемогли. Пойдем. Ваша милость, до паўночы засталося паўгадзіны, зараз прыйдзе разбойніца. Уцякайма, ваша милость. Уцякайма. А гэтыя няхай пасядзяць тут, нацерпяцца страху. Говорят мы пяки-буки, как выносит нас земля. Дайте, что ли, карты в руки, погадать на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, погадай на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, завтра дальняя дорога выпадает королю. У него деньжонок много, а я денежки люблю. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, а я денежки люблю. Ой-ля-ля, ой-ля-ля. Королевая карта бита, бит и весь его отряд. Дело будет шито-крыто, карты правду говорят. Вуаля, вуаля, завтра грабим короля. Вуаля, вуаля, завтра грабим короля.
Давайте золото, гроши. Все, что у вас есть. Нічого нема. У їх тільки некая дудка і незаражена стрельба. Ну, добре. У котел зварить, засмажите их. Ой, матуля, а погляді, який хлопчик, а покинь його мені. Чому гэта табе? Я так само його хочу. Я ж не саме пригожая. Хто ти прихожая, а диді страшидла? Я страшидла, а ти баба Яга. А ти кікімора. Ну, дівчата, не сваритеся. Добре, одной буде рука, а другой буде голова. Вона шляхетніша, найпригожейша, наймилейшая. Пані, такой цудовної красоти я не бачу ніколи в світі. Ой, ви чули? Мені ніколи таких слов ніхто не говорив. Тільки чула. Образина, людожерка, злодейка. Ух! Ну что, у такой королевы не может быть жестким сердце. О, чули? Чули? Ён назвав мене королевой. Он и милейшая королева. Пропусти нас, коля ласка. Поважаная, нам треба спасти маленькую дзяўчынку. Ну, дзяўчынку. Так. Ну, добре. У меня так само две дзяўчынкі прыгажуні. Я дзяўчынак люблю. Добре, ідите, але ідите хутчэй, пакуль я не перадумала. Я никогда не могла сесть и что-то написать. Это нужно понять, что сердцу хочется сказать. Я хочу спеть о любви, а я хочу о храбрости. А я об одиночестве. А я всех, но больше о себе. Не хочется мне петь. В любовь не верю я. Душа моя давно слепа. И лирика не для меня. Все гэта добра. Все гэта лірыка. Але дзе дзяўчына? Ну дзе? Зараз яны знаходзяцца разам з феяй у першым квяточным сне. У першым. А залаты трэці? Трэці. Памятаеш? Так. Пойдзем туды за дзяўчынкай, а там столькі золата. І забярем яго столькі, колькі захочам.
і купім сабе усё. Усё купим. Усё. Але ведаеш што? Трэба спачатку знішчыць фею. Ну, вось, нарэшце ў твою галаву прыйшла хоць якая шыкоўная ідэя. Ну? Скнырчык, я заўсёды была тваёй аднадумцай. Ну ўсё, хопіць гэтых міласцей, вставай з трону, дурань. Каралеўства сноў – гэта самае цудоўнае каралеўства ў свеце. У ім 3 сны. Зараз мы з табой знаходзімся ў першым сне, у кветкавым. Гэта сон кветак, яркіх красак, прыемных пахаў. У гэтым сне я пранаю свае найпрыгажэйшыя сукенкі. Як прыгожа, як цудоўна. Так, прыгожа. У другім сне мы апынаемся ў палоне чорных жахаў, жудасных кашмараў, страшных пачвараў. І сама смерць блукае недзе паблізу. Там можа дапамагчы толькі любоў. Яна хуценька перанясе нас у 3-й сон. 3-й сон – гэта сон міласэрнасці і любові. У ім знаходзяцца самыя найкаштоўнейшыя духоўныя скарбы. Але толькі выбраныя людзі знаюць пра гэта. Звычайныя людзі бачаць там груды золата, драгацэнных камянёў, дыяменты. Сапраўдныя скарбы схаваныя ад іх сквапных вачэй. Мілая госця, мяне нехта патрабуе ў троннай зале, я павінна адысці на некалькі хвілін. Я цябе пакіну ў першым сне. Там табе не будзе сумна сярод срэбраных люстэркаў і кветак. Давай я цябе праваджу і скоранька вярнуся за табой. Хорошо. Вітаем цябе, шаноўная фея. І я рада вас бачыць, дарагія госці. Як вам падабаецца маё каралеўства? О, такого цудоўнага каралеўства і такіх духмяных кветак мы не бачылі ў сваім жыцці ніколі. І такіх нікчэмных служак, як гэтыя во два. Мы ж дагорваліся з табой соблюдаць этыкет. Якія невыхаваныя ў цябе сябры, рыцар. Яны разгубіліся, убачыўшы такую прыгажосць. Сапраўды, маё каралеўства самае прыгожае ў свеце. Каралеўства сноў. Нешта хочацца спаць, пакуль фея расказвае свае казкі. Якія нахабныя ў цябе сябры, рыцар. Яны, напэўна, вельмі стаміліся, фея. Нам трэба ісці. Мы прыйшлі па справе, не слухаць гэтыя казкі. Так, навошта ты загадала сваім служкам выкрасць маю сястру? Якія няўдзячныя госці, да таго ж яшчэ і нязваныя. Пэўна, трэба ператварыць вас у кветкі, каб не раздражнялі мяне. Самы час.
нашага чурбана нічога не бярэ. Ну што тут скажаш? Дзерава. Дзе дзеліся мае сябры? І куды знікла ваша гаспадыня? У нас няма больше гаспадыні. Мы валадары ўсяго. Мы валадары залатога сну. І тое, што тут самае каштоўнае — золата! Золата! А калі золата такое, можа, яго можна абмяняць на маіх сяброў і на фею? Так ты аб чым гаворыш, дурань драўляны? У цябе ёсць золата! На што табе якія сябры? Цішэй. Слухай, рыцар, твае сябры зараз знаходзяцца ў другім сне. Там ёсць і фея. Але гэта самы кашмарны сон, бо там ёсць смерць. А смерць нікога не адпускае. Ну, калі золата такая найвышэйшая каштоўнасць, ці нельга яго абмяняць у смерці на жыццё феі і маіх сяброў? Ну, Як слухай. з ім можна размаўляць, а? Як з ім можна размаўляць? У цябе ёсць золата! Якія сябры? Зморачка, пайшлі хутчэй адсюль, я не магу яго слухаць. Рыцар, жыццё можна абмяняць толькі на жыццё. А які варыянт камусьці добраахвотна мяняць сваё жыццё дзеля жыцця іншага? Забудзься ты пра сваіх сяброў, ды вяртайся дадому. Не, я не вярнуся, пакуль не выратую маіх сяброў. Зморачка, пайшлі, я ўжо не магу трымаць, там усё золата на свеце. Пойдём, А ты пойдём. стой тут, драўляны ёлупень. Хачу, каб смерць забрала мяне ў свой трэці сон замест жыцця феі і маіх сяброў. Я вперед. Ночь пройдет, наступит утро ясное. Знаю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет пора. Як прыемна бачыць такіх шчаслівых дзяцей. Адразу хочацца выканаць усякае вашае жаданне. Дзеці, якое у вас самае вялікае жаданне? Мы хочам вярнуцца дадому. А вы ні пра што не забыліся? Хутчэй дадому. Ну што ж, хай будзе па-вашаму. Адпраўляйцеся дадому. І каб драўляны рыцар вярнуўся. Нарэшце. Рыцар, цяпер ты вольны. Няўжо смерць адпусціла мяне? Так, бо тваё жыццё належыць майму сыну і гэтым дзецям. І пакуль яны будуць любіць цябе, будзеш жыць ты. Але дзеці хутка вырастаюць і становяцца дарослымі, і забываюцца пра свае улюбёныя цацкі і лялькі. Няправда! Мы ніколі не забудзем драўлянага рыцара. Добра, адпраўляйцеся ўжо дадому. І ты, дамавічок, разам з імі. Рыцар вас дагоніць.
Веришь? Такое жыццё. Ты самый пригожий и самый милый на свете. Не, Зморачка, гэта ты у мяне самая прыгожая на свеце. Але што з імі, Марыя? Яны трапілі ў трэці сон і палюбілі адзін аднаго. Бо ў трэцім сне нарадзіўся мой сын. А той, хто хоць раз наблізіцца да яго, ужо не можа не любіць. Рыцар, заставайся ў маім каралеўстве. Будзеш мне верным сябрам і добрым памочнікам. Дзякуй, Марыя. Не, я не магу застацца. Паглядзі ў гэтае люстэрка часу. Яно пакажа, што станецца з табой праз 5 гадоў. Бачу. Што? Пакрытыя, закінуты дом, пакрытыя пылам рэчы і сябе на сцяне. Застанешся? Не, Чаму? бо веру, што дзеці гэтых дзяцей некалі вернуцца ў пакінуты дом і знойдуць кінутую ляльку. Бывай, Марыя. Бывай, шляхетны рыцар. Золотенький ты мой скнырчик. Ты мне даражэй за ўсё золата на свеце, Зморачка. Дорить нам раствор, дорить нам раствор, дорить нам раствор, любовь. Дорить нам Иисус, дорить нам Иисус, дорить нам Иисус, любовь. Мы все переживаем, коли пришла беда, але заўжды прыходзіць час раства. Заўсёды мусім ведаць, калі праблемы знов, што дорыць нам Ісус любоў. Дорить нам раствор, дорить нам раствор, дорить нам раствор, любовь. Можа, падаецца, што спеў не так гучыць, жыццё ідзе не так, як мае быць. Ты не зважай на тое, час радасці прыйшоў, бо дорыць нам Ісус любоў. Дорить нам раствор, дорить нам раствор, дорить нам раствор, любовь. Дорить нам Иисус, дорить нам Иисус, дорить нам Иисус, любовь.
Стойте, стойте, стойте.
Пахвалёны Ісус Христос. Шановне господарство, калі ласка, зрабіце праход по цэнтру, каб працэсія магла прайсці, а таксама папрашу вызваліць месца ля стаенкі, таксама, каб там было месца стаць святарам і міністрантам. Дзякуй.
что по крысе наполнил свет. Пусть он трындит, так звон звенит, горы долы, полны хвалы. Звонко звенит, песня гучит, спяває люд, отбывся суд. Народился сегодня светлый солнце, народился сегодня светлый солнце. Душа навеки исполняйся, родился. Звонко звенит, песня гучит, спяває люд, радостный лук, что по крысе наполнил свет. Пусть он трындит, так звон звенит, горы долы, полны хвалы. Звонко звенит, песня гучит, спяває люд, отбывся суд. Народился сегодня светлый солнце, народился сегодня светлый солнце. Душу навеки исполняйся, У імя Айца і Сына і Духа Святого. Святое Євангеліє паводле Лукі кажа, што найсвяцейшая Панна Марыя, нарадзіўшы свайго сына, паклала яго ў яслі, бо не было для іх месца ў заездзе. На ўспамін аб гэтым напярэдадні нараджэння Пана мы ўпрыгожваем у нашых дамах ялінкі, а пад імі ставім маленькія бэтлеемскія яслі з фігуркай дзіцяці Езуса. Молімся да нябеснага Айца, які з любові да людзей паслаў у свет свайго сына, каб мы былі гатовыя з вераю прыняць Езуса у свае сэрцы. Святы Ойча, Ты так полюбіў свет, што паслаў нам Езуса, Твайго мілаванага Сына, народжанага з Панны Марыі, каб нас прывесці да Цябе. Няхай паводле Твайго благаслаўлення гэтая фігурка дзіцяці Езуса, нараджэнне якога мы адзначаем, будзе знакам ягонай прысутнасці і Тваёй любові. Добры Ойча, адкрый нашыя сэрцы, каб мы з радасцю прынялі Езуса і бачылі яго ў кожным, хто патрабуе нашай любові. Табе хвала і пашана ва ўсе вякі.
слаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, валадару нябесны, Божа Ойча всемогутны, Пане Сыне Одинародны, Езу Христе, Пане Божа, Баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прийми моление наше, які сядеш праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалимо Отця. Амінь. Молимся. Гэтую святую мшу цэлебруем у наступных інтэнцыях. Брат Андрей Жылевіч моліцца за памерлага Олега ў святой мшы пахавальнай. Брат Андрей Зуй моліцца о Божай міласэрнасці і абароне і ласцы на вяртанне для Надзеі і Ігара. Я гэтую мшу цэлебрую о Божым бласлаўленні і патрэбных ласках, апецы Маці Божай, дарах Святога Духа і ласцы на вяртанне для Віктара, яго сям'і, а таксама для Віктара з нагоды дня нараджэння. Божа, Ты ўчыніў, што ў гэтую святую ноч зазяла нам сапраўднае святло Езус Христус. Дай просім, каб з вераю прыняўшы на зямлі святло Яго праўды, мы мелі ўдзел у Яго радасці ў небе, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. Народ, які хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад табою, як весяляцца ў час жніва, як цешацца пры падзеле здабычы. Бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розгу прыгнятальніка ягонага ты зламаў, як у дзень Мадыяма. Бо ўсякі бот ваюючага жаўнера і адзенне, забруджанае крывёю, будзе кінута ў пажар на ежу агню. Бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго. І дадуць яму імя цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Айцец, князь спакою. Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і падтрымае ў правасуддзі і справядлівасці, адгэтуль і навекі. Руплівасць Пана магуццяў учыніць гэта. Гэта Слово Божие. Народился сёння Збаўца Езус Христос. Народился сёння
Zbawca Jezus Chrystus. Śpiewajcie Panu nowую pieśnię, śpiewaj Panu wся ziemia. Śpiewajcie Panu, славьте Его на имя. Народился сегодня Спасца Иисус Христос. Обвящайте с дня в день Его избавление, оповедайте меж племенами про славу Его. Поміж усіми народами процуди ягония. Народився сьогодні Спасца Єсус Христос. Нехай радуется небесы и веселится земля. Нехай шумить море и все, что его наполняет. Нехай устешится поле и все, что на ним. Нехай ускликают стады все древы лесные. Народился сегодня Збавца Иисус Христос. Перед обличчям Пана, який приходить судить землю. И он будет судить свет справедливо, а народы поводле своей правды. Народился сегодня Збавца Иисус Христос. Читання послання святого апостола Павла до Тита. Умілаваныя, з'явілася ласка Божая, збаўчая для ўсіх людзей, якая вучыць нас, каб мы, адрокшыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і пабожна, чакаючы шчаслівай надзеі і аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы нашага Езуса Хрыста, які аддаў самога сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Гэта Слова Божае. Обвящаю вам великую радость. Народився сьогодні Збавца, яким ёсць Христос Пан. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Сталася ў тыя дні, выйшаў ад Цэзара Аўгуста загад зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэты перапіс быў першы падчас панавання Квірынія ў Сірыі. І пайшлі ўсе запісвацца кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Юзаф з Галілеі, з горада Назарэта ў Юдэю, у горад Давіда, званы Бэтлеем, бо ён быў з дому і роду Давіда, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй. І нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. Раптам з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа. Бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. І вось вам знак. Знойдзеце немаўля, спавітае і пакладзенае ў яслях». І раптам з'явілася з анёлам вялікае мноства войска нябеснага, якое праслаўляла Бога і ўсклікала: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі». Гэта слова Пана. Хто можа прысядзьце, калі ласка. Дарагія любыя браты і сёстры, святкуем сёння адну з самых галоўных таямніц нашай веры – уцелаўленне Бога. Святкуем тую праўду веры, што Бог, будучы вечным, будучы перад вякамі, бясконцым, прыніжаецца, уваходзіць у час і прастору і становіцца чалавекам з чыстай, простай жанчыны, з Марыі. І гэтая праўда веры, яна трохі незвычайная, бо яна з аднаго боку вельмі простая, а з другого боку яшчэ, акрамя таго, што яна простая, яна яшчэ мае і свой смак, мае свой колер, мае свой нават запах. Усе мы сёння на пачатку гэтай літургіі кіравалі наш позірк на стаенку, якая ў нас пабудаваная в гэтым годзе так грунтоўна. І сапраўды, калі хтосьці там бліжэй сядзіць, нават можа гэты запах адчуць, перадусім сена, на другім месцы, можа, троху кроліка казіка. Але, напэўна, большасць з нас калісьці была ў хляве. Можна цяпер узгадаць гэты запах хлева. Вось такі запах, вось такі пах мае сённяшняя ўрачыстасць, мае гэтая праўда веры. І яна не патрабуе нейкіх мудрых словаў, не патрабуе нейкага тлумачэння, бо гэта немагчыма растлумачыць. Яна не патрабуе нейкіх такіх алегорый, нейкіх катэгорый філасофскіх, каб гэта данесці. Сёння, слухаючы Евангелле, мы маглі пачуць толькі адзін заклік, адну просьбу. Ідзіце хутчэй і знойдзеце немаўля, якое ляжыць у яслях. Іначай кажучы, ідзіце і паглядзіце. Адна просьба сёння да ўсіх нас. Ідзіце і паглядзіце на гэтае дзіцятка, якое нарадзілася. Больш сёння Бог
ад нас нічога не хоча. Просто просіць, прыйдзі і паглядзі. І панюхай, адчуй, убач, да, дакраніся. Для гэтага ён і стаў чалавекам, каб ты мог гэта зрабіць. Вельмі цікава, слухаючы гэта Евангелие, вось, калі трошки ведаць гістарычныя абставіны, якія адбываліся ў той час у Рымскай імперыі, на землях Палестыны, убачыць гэту іронію святога Лукі Евангеліста. А можа лепш сказаць іронію самого Бога. Чаму так кажу іронію? Таму што пачынаецца сённяшняе Евангелие са словаў, што ў дні Цэзара, Аўгуста, у часе панавання Квірынія ў Сірыі канкрэтныя асобы, так, вось, быў аб'яўлены перапіс па ўсёй зямлі. Што гэта была за сітуацыя? Вельмі важна на гэта звярнуць увагу, бо Бог не проста прыходзіць у стаенку, ён прыходзіць у канкрэтны гістарычны момант. Да? І чаму ён яго выбраў? Чаму менавіта так ён прыйшоў? Вось у гэтым мы можам многа чаго адкрыць, што блізка нам. Таму пару слоў дазвольце разам з вами паразважаю пра гэта. У часы вось гэтага імператара Аўгуста панаваў так званы Пакс Романа, рымскі мір. Гэта як выглядала? Рымскія легіёны жаўнераў захватвалі ўсё больш і больш тэрыторый. Розныя народы сабе падпарадкоўвалі вельмі брутальна, так вельмі моцна і казалі так. Потым выходзілі да людзей і казалі: радуйцеся, людзі, радасная вестка. Аб'яўляем вам цяпер урэшце мір. Да? Прыйшоў рымскі мір да вас. Да? Як бы вось можаце радавацца. Мы радасную вестку. Ёсць наш збаўца імператар Аўгуст. Ён як бы гэта першы імператар, які сабе прысвоіў тытул збаўцы. Да? Вось. І глядзіце, гэты перапіс, які ён распачаў, быў для таго, каб ведаць, колькі ў яго абшары ўвогуле людзей, а перадусім мужчын, да, мужчын рэкрутаў у рымскія легіёны. Да. Вось такія часы, да, калі людзям паўсюль аб'яўлялася радасная вестка і аб'яўляўся супакой. Да. А мы бачым па прыкладзе вось ізраільскага народа, што ані супакою у той час, міру і радасці тады не было. Панавала вялікая бязраднасць, былі вялікія падаткі, народ жыў бедна, і народ толькі маліўся да Бога ўжо сотні год. Божа, спашлі нам сапраўднага збаўцу. І можам паглядзець, што і ў сённяшнія дні таксама вельмі шмат крычыць нам: вось, да, вось вам радасная вестка. Можам, не знаю, уключыць YouTube рэкламы, радасная вестка, скидкі, там яшчэ штосьці, розныя ідэі, розныя, не ведаю, нам думкі насоўваюцца і кажуць нам: вось сакрэт поспеху, вось тое, што табе трэба на тваё жыццё, дасягай, рабі гэта, гэта цябе збавіць. Вось розныя людзі, розныя групы, розныя прадукты аб'яўляюць сябе збаўцамі нашага жыцця, тымі, хто прынясе нам радасць і супакой. І некаторым з іх мы верым і спадзяемся сапраўды, некаторым не, у некаторых мы расчароўваемся. Часамі мы самі спрабуем для сябе быць збаўцамі. Самі думаем: я ўсё ўлажу, я буду так працаваць, буду так змагацца, усіх у сваёй сям'і уратую, гэтых і бедных, і гэтых маіх неказістых. Усім бывае, што і бабулькі так у сям'і кажуць: да, ўжо пенсія, здароўя няма, пайду на работу, зараблю, і ўнукам аплачу навучанне, і закаткі дзецям зраблю, ўсё зраблю, усіх спасу. Да? Як бы, вось, бывае і так, што мы маем, што я буду гэтым імператарам Аўгустам у сваім жыцці. Да? Але ўсё роўна вось бачым, што народ ізраільскі сутыкаецца з чымсьці такім, з такім вось словам, станам, да якога бы хацеў вось запрасіць вас падумаць, станам безраднасці. Я не ведаю, гэта мне не дапамагае. Я не маю радасці і не маю супакою. Не ведаю, браты і сёстры, ці калі-небудзь у жыцці вы адчувалі сябе бязраднымі, няздольнымі зрабіць нічога. Можа, не ведаю, можа хтосьці адчуваў, можа нават сёння хтосьці такое адчуў. Адзін святар, памятаю, расказваў пра сітуацыю, калі яго запрасілі прыйсці да адной дзяўчынкі 17 год, якая ўжо зрабіла 2 спробы самабойства. Кажа: сёнз, ідзіце, пагаварыце з ёй, можа вы паможаце. Да? Як святар кажа: я прыходжу, і гэта дзяўчынка ў мяне пытаецца: скажыце, як зрабіць так, каб мне захацелася жыць?
І ён кажа, і я шчыра адчуваю сябе бязрадным. Я не знаю, што ёй сказаць. Бываюць такія моманты ў жыцці. Я бачыў падобныя моманты, калі мы з братамі мелі паслугу ў хоспісе, у Любліне. Вось таксама было падобна, да? Так бы не раз, прызнаюся шчыра, я бачу чалавека, які церпіць, які ляжыць, які хутка памрэ, да? І адчуваю ўнутры вялікую бязраднасць. Я не ведаю, што сказаць. Не ведаю, у сэрцы адчуваю, што вельмі хачу чалавеку дапамагчы, а не ведаю як. Не ведаю, як перадаць гэта прагненне жыць. Не раз бывала, што спрабаваў нейкі такі small talk, да, там, адкуль вы, а дзеці ёсць, а ці наведваюць, а там што-небудзь такое. Але самі адчуваеш, што гэта такое вельмі небяспечнае, што яшчэ больш можа чалавека раніць, бо ён адчувае, што ты бязрадны і што ён бязрадны. Да. І вось, можа быць, у нас нават сёння ў кагосьці былі такія моманты. Вельмі часта такое бывае, што калі рыхтуемся да святаў, гатовім, прыбіраем, што абавязкова пасварымся. Да. І вось, і жанчынкі ў сэрцы носяць такое, што ну, урэшце, гэтыя святы будуць такія цёплыя, добрыя, урэшце мы ўсе абнімемся, урэшце хораша з'ядзім, а тут ну, куды ты палажыў гэты, не знаю, гэтую сялёдку, я ж прасіла цябе туды палажыць, там, да, альбо, ну, слухай, ну, я ж прасіла цябе прыбраць, да, а што ты на мяне ўвесь час крычыш? І гэтак і пашло, і вот і свята ўсе сапсаваліся, да. Можа быць троху цяжэй, можа да кагосьці, хтосьці спадзяваўся, што можа гэтым разам яго другая палавінка не вып'е, не нап'ецца, а вось зноў напіўся ці напілася, прыйшоў і зноў сэрца баліць, адчуваеш сябе бязрадным. Можа быць так, што хтосьці думаў, ну вось датрываю без граху да гэтай урачыстасці, а вот, не знаю, сарваўся, нешта зрабіў, выругаўся, не знаю, прынізіў кагосьці з родных, і такі цяпер, можа, адчуваеш сябе, да што ж такое? Што ж рабіць са мной самім? Да? Не ведаю. У кожнага, пэўна, з вас, браты і сёстры, нейкія ёсць свае моманты такой бязраднасці, момантаў, дзе мы не можам пераскочыць. І дзе нам, як бы, кажуць радавацца, трэба радавацца, супакой мець, да? А яго няма, гэты супакой. Вось. І што сёння робіць Бог? У чым увогуле сэнс гэтага свята? Глядзіце, Бог сёння робіць такую рэч. Ён кажа, ведаеце што? Ён прыходзіць, вось, уявіць сабе, Рымская імперія. Яна агарняла ўсё Средиземнамор'е, да? Вот увогуле Іспанія, Італія, Грэцыя, далёкая Азія, Паўночная Афрыка, столькі народаў. Тут нейкае такое захалусце, Палестына, адзін з самых маленькіх гарадоў, Бэтлеем, да? І першае, што што анёлы усклікаюць, што Бог усклікае, гэта хвала на вышынях Богу, радуйцеся, пастушкі. Самыя людзі, якія ўвогуле мелі найменшы статус, найменшае значэнне, якія вось цягнулі свою лямку і нічога занадта не маглі ўвогуле ў гэтым свеце. І Бог прыходзіць да іх і кажа, вот я вам аб'яўляю сапраўдную радасць, бо прыйшоў збаўца Пан. І кажа, ідзіце і паглядзіце. І сёння Бог глядзіць на кожнага з нас. Бачыць, асабліва хоча, каб мы разам убачылі гэтыя моманты, самыя цяжкія нашага жыцця, дзе мы не спраўляемся, дзе нам вельмі цяжка, дзе мы расчараваныя самімі сабой. І кажа, ведаеш што, хадзі сюды. І мы спадзяёмся, што Бог можа неяк гэта разруліць, што гучна войдзе і ўсіх нашых ворагаў паканае, ўсіх, хто нас забівае, хто нас раніць, што вылечыць усе хваробы, што яшчэ штосьці зробіць такое. А Бог кажа, хадзі сюды. І кажа, вот прыходзіш, усміхаецца тебе, кажа, возьми мяне на ручкі. Нелагічна, нелагічна. Але кажа, вот возьми, калі ласка. Вось я такі. Я памятаю, на выходных з Францішкам гэты прыклад казаў. Калісьці мяне вельмі здзівіла. Я так люблю спорт глядзець, розныя, там усе віды спорта люблю. Я калісьці глядзеў, хіба гэта не Алімпіяда была, а чэмпіянат свету па лёгкай атлетыцы. Быў забег, па-мойму, 800 метраў. Ну, 800 метраў такая дыстанцыя, дзе спачатку там сілы не сэканоміш, трэба адразу хутка бегчы на максімуме. Вось, і ўсе так бягуць, там барацьба за першае, другое, трэцяе месца. Все такі видно, твары такія, вось, азлобленыя такія. І адзін, вось, другога ці там зачапіўся, не памятаю, і адзін падае. Адзін чалавек падае з гэтай першай чацвёркі. І ўсе далей пабеглі. Адзін супернік яго затрымаўся, падняў яго,
Абняў і двоіх яны так вот у абнімку прыбеглі да фініша, апошнія. Вось. Цікавы момант, бо ён вельмі прыгожа адлюстроўвае самі нашае жыццё, калі мы бяжым, і нам здаецца, нам трэба перамагчы, трэба змагацца, бо інакш, ну чаго я стараўся, чаго я траціў свае сілы, гэтыя гады, да? А тут прыходзіць такі рэзка момант зусім з іншай байкі, зусім іншы. І ведаеце, гэтыя два хлопцы, якія беглі, мне здаецца, яны былі самыя шчаслівыя, якія там прыйшлі апошнія. Яны зразумелі штосьці, што не зразумелі іншыя. І стадыён глядзеў, усміхаўся, глядзеў на іх. Там пераможцы там забылі ўсе. Вон, хлопцы двоіх прыходзяць на фініш. Вось, яны зразумелі штосьці, чаго не зразумелі іншыя. Мне здаецца, што штосьці падобнае Бог запрашае зразумець і нас, каб затрымацца, сказаць: стой, хопіць быць збаўцам самого сябе, хопіць спадзявацца на іншых імператараў Аўгустаў, што яны табе дапамогуць. Ідзі і вазьмі мяне на ручкі. Ідзі і паглядзі, як я табе усміхаюся. Ідзі і проста паглядзі. Больш табе нічога не трэба. Я прыйшоў для цябе. Вось што хоча Бог у гэтым свяце нам сказаць. Вось, это вельмі простая рэч. Максімальна простая. Ідзі паглядзі, адчуй. А якая ж яна цяжкая. Мы не прывыклі так атрымліваць падарункі. За ўсё трэба працаваць, змагацца, чымся дудзячыць. А ён кажа: ідзі паглядзі. Сёння Бог усміхаецца, глядзіць на нас, глядзіць на нашу безраднасць і кажа: я з табой, я табе давяраю. Глядзі, які я слабы, які я сам патрабую твайго цяпла, патрабую, каб ты мяне патрогаў, каб паказытаў мой жывоцік, каб ты панюхаў, як пахне мая стаенка. Вось што сёння Бог хоча нам сказаць. І сутнасць гэтага свята яна ў тым, каб праз прызнанне нашай слабасці, праз нашу споведь, праз святую камунію, якую многія з нас прымуць, праз тое, што мы, не ведаю, паламаемся аплаткам пасля гэтай імшы, абнімем кагосьці, каб Бог нарадзіўся ў нашым сэрцы, каб мы зразумелі, што ўжо ёсць любоў, якая пранікае нашу безраднасць, якая перамяняе гэтае сэрца і надае сэнс гэтаму жыццю. І мы самі не можам яе неяк з калена высасаць. Мы не можам. Яна проста ёсць. Яна проста прыходзіць, але для таго, каб яе спазнаць, каб яе прыняць, трэба прынізіцца, трэба прыйсці і проста паглядзець. Вот. Трэба перастаць быць моцным. Трэба прыйсці як пастушок, які проста пасвіць авечак, кажа: ідзі, ён пайшоў, паглядзеў, бо ён, а што ён можа яшчэ? Проста пайсці паглядзець. Вось таямніца гэтага свята. Яна вельмі глыбокая. Я вельмі запрашаю вас, браты і сёстры, дазволіць Езусу сёння і ў бліжэйшыя дні вось гэтага перыяду Божага нараджэння на сябе паглядзець. Калі ёсць там будзе магчымасць яшчэ раз, можа хтосьці, хто ў граху паспавядацца, хтосьці, хто пасварыўся, памірыць, сказаць: слухай, ведаеш што, конечно, ты мяне дастаў, я не ведаю, што з табой рабіць, але я цябе люблю, дзякуй, што ты ў мяне ёсць. Вось у гэтых момантах, вось такіх простых, калі мы проста: я не знаю, што табе сказаць, я не ведаю, чым табе дапамагчы, не ведаю, чым сабе дапамагчы, але ведаю, што для мяне нарадзіўся Бог. Вось пра гэта сёння свята. І няхай гэтая ягоная любоў збаўляе нас. Няхай яна нарадзіць у нашым сэрцы сапраўдны супакой. І таксама з гэтага супакою будзе вынікаць сапраўдная, глыбокая радасць, якую нам ніхто ніколі не забярэ. Паўстанем, вызнаем нашу веру, а на словы і ўцелавіўся ад Духа Святога. Агулам трэба кленчыць, але нас так шмат, каб не перашкаджаць адзін аднаму. Зробім глыбокі паклон на словы і ўцелавіўся ад Духа Святога. Веру ў адзінага Бога.
пачулі слова радаснай навіны пра тое, што Бог з намі. Ажыўленыя вераю ў Божае Слова, прадставім нашаму Айцу ў небе супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў усяму свету вечную любоў Бога, аб'яўленую ў Хрысце. Молімся за тых, каму даручана місія абвяшчэння Божага Слова, каб яны рупліва і аддана выконвалі сваё заданне. Молімся аб спакоі ва ўсім свеце, каб кожны чалавек адкрыў сваё сэрца для Хрыста, які з'яўляецца крыніцай спакою. Молімся за тых, хто знаходзіцца на вайсковай службе, каб Хрыстус, які прыходзіць на зямлю, адарыў іх сапраўднай ласкай. Молімся за хворых і самотных, каб радасць бэтлеемскай ночы напоўніла іх сэрцы надзеяй. Молімся аб Божым благаслаўленні і патрэбных ласках, апецы Маці Божай, дароў Духа Святога і ласкі навяртання для Віктара і яго сям'і, і для Віктара з нагоды дня нараджэння. Молімся аб Божай міласэрнасці і абароне і ласкі навяртання для Надзеі і Ігара. Молімся аб радасці ў вечнасці для памерлага Алега. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы імкнуліся сваім жыццём праслаўляць Бога. Просім Цябе, Пане, выслухай нашыя просьбы і учыні, каб бляск Твайго святла асвятліў усё нашае жыццё. Праз Хрыста, Пана нашага.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Ай, Пан Бог принял. Няхай будзе табе, Пане, прыемнай нашай ахвяры, якую складаем табе ў гэтую святую ноч Христовага нараджэння. Каб праз таямнічае перамяненне дароў мы атрымалі ўдзел у боскасці Твайго Сына, у якім наша чалавечая натура паядналася з Табою, які жыве і валадарыць навекі вечныя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо праз таямніцу ўцелаўлёнага слова заззяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі ім узнесеныя да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разом з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму, у еднасці з усім касцёлам, у найсвяцейшую ноч, калі благаслаўлёная Марыя у непарушаным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе,
бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть свою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне і ў неба ўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Францішкам, святой Кларай, святым Казімірам, святым Піо і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просим Тебя, Пане, нехай эта ахвяра нашего поеднания принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацаваць у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим, папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзафом, біскупом Казимиром, с усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стоит перед Тобою. Добрый Ойче, ласкаво з'яднай з собою усіх рассеяных по свете дзяцей Твоих, наших померлых братоў і сясцёр і усіх, хто ў ласцы Твоёй адышоў з гэтага свету. Милостиво прими владарство Твое, где и мы спадзяёмся быть, каб разом з ими заўсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якога адорваешь свет всялякими добротами. Праз Христа, с Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы могли стать детьми Божьими, тому полной удячности осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. О Твоё владарство и моц, и хвала вовеки. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. И с духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Слова сталася целам, і бачылі мы славу ягоную. Божьей ночи в Вифлееме
зельках ляжит соседи, у пялёнках без оденья, один как лежит, один как лежит. Дружно побегли воздушный веклей, спалцу бачить, як мага гучей, як анёлы рассказали, знайшли Бога, привітали, отдали поклон, отдали поклон. Тебе чакали мы так долгий час, коли ты придешь, уратуешь нас. Народишься, оголосишь, раз анёлов нас запросишь, привитать тебе, привитать тебе. Сегодня витает целый свет тебе, спевы молитвы, кожный шле своє, просить ласки и опеки, тут на свете и навеки, небесной хвале, небесной хвале. Стай нам покорно, мы перед Христом, сменится скоро свет, где мы живем. Веру Спасца доживую, духом правды накируем нас у вечный дом, нас у вечный дом. Веру Спасца доживую, духом правды накируем нас у вечный дом, нас у вечный дом. Молимся. Пане наш Божа, дазволь нам з радасцю святкаваць нараджэнне нашага адкупіцеля і годным жыццём заслужыць лучнасць з ім у небе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Каротенькія аб'явы. Вось. Пару слоў скажу яшчэ. Перадусім, калі азначаем святы, гэта заўсёды нагода для таго, каб сказаць дзякуй. І дазвольце, што некалькі слоў падзякі скажу. Перадусім вам, дарагія браты і сёстры, што вы прыйшлі, бо літургія пачынаецца тады, калі ўсе збіраюцца. Каб мы разам не сабраліся сёння, Бог бы не аб'явіўся ў гэтай літургіі. Таму дзякуй вам за тое, што знайшлі час, прысвяцілі і сілы, каб быць разам. Гэта вельмі важна. Хачу падзякаваць вельмі моцна маім братам, любым, Андрэю і Сергею за паслугу, за падрыхтоўку гэтых урачыстасцяў, братам-святарам за споведь, за намашчэнне хворых, за ўдзяленне святой камуніі. Брату Сергею яшчэ раз за рэкалекцыі, які нам правёў, запрапаведаваў, брату Андрэю за ўсялякую сталярную, мастацкую і іншую дапамогу і падтрымку таксама увесь гэты час. Дзякуй шчыры сёстрам, дарагім сястры
Бернадеце, сястры Александры, сястры Кацярыне за таксама арганізацыю, падрыхтоўку і касцёла, і, канешне ж, таксама асабліва сястры Кацярыне за тэатральную пастаноўку. Вось. Ну, яшчэ да тэатра дайду. Дзякую ад усяго сэрца нашаму хору, спадарыні Дамініцы і ўсім у гэтых прыгожых адзеннях харальных. Усім вам дзякую шчыры за прыгожы спеў, за малітву спевам. Дзякую нашим міністрантам за тое, што зрабілі гэту літургію прыгожай і глыбокай. Дзякую яшчэ раз сястры Кацярыне і тэатральнай групе за прыгожую пастаноўку. Я бачу, што спецэфекты, гук, усё, мы просто скора будзе Галівуд нам званіць, пытацца, як вы гэта робіце, конечно. Вось, дзякуй шчыра, я думаю, што можна вось усім, каго назваў, так пахлопаць. Яшчэ раз асобна хачу падзякаваць брату Сергею за тое, што прыдумаў гэтую стаенку. Я ўсё ж такі змагаюся з думкай, што я паспрабую там пераначаваць. Такую утульную, прыгожую, глыбокая, поўная знакаў і сэнсу. Ну, запрашаю вас саміх трошку паўглядацца, знайсці час у гэтым перыядзе Божага нараджэння, каб асабіста пабыць. Цяпер цяжка, многа людзей, але каб знайсці час, каб пабыць з Езусам, паглядзець уважліва на гэтую стаенку, на ўсе знакі, якія тут ёсць. Дзякую шчыры Вікторыі, Марыйцы, Ірэне за гэтыя прыгожыя дэкарацыі, якія зрабілі. Дзякую моладзь, якая дапамагала ва ўсім гэтым. Дзякую кроліку Казіку, што згадзіўся памаліцца разам з намі сёння. Калі кагосьці памянуў, прабачце усім ад усяго сэрца, дзякуй. Каротенькая аб'ява такая, што гэта імша, бо бывае, што людзі пытаюцца, ці трэба 25-го, а ўжо 25-го, в прынцыпе, ці трэба ісці на імшу яшчэ раз. Гэта ўжо імша з урачыстасці Божага нараджэння, таму спакойна, можна заўтра выспацца, адпачыць. Але таксама ў нас заўтра святыя імшы ёсць о 10:00 і о 18:00. На імшу на 18 гадзіну запрашаю, яе будзе цэлебраваць генерал нашага ордэна, брат Роберта Джануін, таксама прыедзе, каб паглядзець, як тут браты жывуць, на нашу парафію. Сардэчна запрашаем таксама далучыцца. І яшчэ адно слова пра тое, што чакае нас яшчэ сёння. Пасля благаслаўлення тут падыдуць міністранты з аплаткам, які мы паблагаславім, і яны раздадуць усім, хто пажадае. І ў нас будзе такія хвілін 10, каб паламацца аплаткам. Адзін з другім, каго там побач пабачым, каб сказаць пару добрых словаў, абняцца. Але чаму кажу хвілін 10? Таму што, згодна з нашым старажытным звычаем парафіяльным, праз 10 хвілін пасля канца імшы будзем шукаць калядную зорку на вуліцы. Таму таксама, хто хоча яе знайсці і пабачыць, запрашаем хутчэй на двор, але будзьце уважлівыя на сходах, бо слізка. Вось, асцярожна. Здаецца, ўсё сказаў. Так, здаецца, ўсё. Ну, калі што не сказаў, то дадумайце самі. Шчыры дзякуй вам. Давайте зробім так. Ёсць такі заклік прыгожы, бо бывае, там яшчэ не ўпэўнена яго робім. Я скажу, Христос нарадзіўся, а все гучна адкажам, славім яго. Добра? Паспрабуем, так зробім. Класна будзе. Христос нарадзіўся. Христос нарадзіўся. Христос нарадзіўся. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Схилите головы на благословление. Бог бясконца добры праз уцелаўленне свайго сына рассеяў цемру гэтага свету, а праз яго нараджэнне напоўніў святлом гэтую найсвяцейшую ноч. Няхай ён адгоніць ад вас цемру грахоў и осветить ваши сердце святлом ласки. Бог, які паслаў анёла, каб павясціць пастушкам добрую навіну аб нараджэнні збаўцы, няхай напоўніць ваши сердце сваёю радасцю
и учинить вас вестунами своего Евангелия. Бог, які пра сваё ўцелаўленне паяднаў зямное з нябесным, няхай напоўніць вас дарам свайго супакою і добрае волі, і далучыць вас да супольнасці святых у небе. Благословлення ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Христа. У гэтую урачыстую хвіліну праславім Бога, нашага Айца і Яго адзінароднага Сына Езуса Христа, які нарадзіўся з Найсвяцейшай Панны Марыі, каб быць Богам з намі. Дзякуем Табе, Божа наш Ойча, за гэты хлеб, плён зямлі і працы рук чалавека, які сёння сабраў нас каля аднаго стала, падобна як збірае нас у адно каля алтара эўхарыстычны хлеб. Просім, благаславі гэтыя аплаткі, якімі мы будзем дзяліцца паводле старажытнага хрысціянскага звычаю і выказваць святочныя зычэнні. Пане, Ты вучыў нас, каб дзелячыся хлебам з іншымі, мы дзяліліся таксама, асабліва з патрабуючымі, любоўю, спагадай і спакоем. Адары ўсіх нас дарам дасканалай любові да Цябе і да бліжніх і навучы праслаўляць Тваю айцоўскую дабрыню. Праз Хрыста, Пана нашага. Пришел, как